Падчас тыднёвага падарожжа па славацкай частцы Чэхаславацкай рэспублікі Пятрусь Броўка знаёміўся з культурай, побытам, мясцовымі звычкамі і, канешне, людзьмі краіны. Як піша паэт у сваім артыкуле «Месяцу Чэхаславакіі», мы бачылі моладзь, якая умее працаваць і любіць. Мы былі сведкамі іх юнацкага кахання. У Славакіі ёсць звычай. Хлопец, закаханы ў дзяўчыну, у ноч перад 1 мая ставіць ля хаты каханай даўжэзную жэрдку з вянком і мноствам стужак угары. Мы праязджалі дарогамі Славакіі ў майскія дні і шмат такіх жэрдак бачылі ў кожным сяле. Пятрусь Броўка стаў сведкам традыцыйнай з'явы, якая носіць назву майскае дрэва. І гэта можа быць не абавязкова жэрдка, а непасрэдна цэлае дрэва. Традыцыя ўсталёўваць майскае дрэва існуе ў такіх краінах, як Германія, Аўстрыя, Чэхія, Славакія, Венгрыя і шматлікіх іншых. Не столькі распаўсюджана зараз ставіць дрэва ў дома каханай, як выкарыстоўваць яго на гарадскіх святах. Яно ставіцца на галоўнай плошчы горада ці вёскі непасрэдна напярэдадні 1 мая, Троіцы, Іванова дня. Сейчас же не май. И в августе можно. Это только название, символ. Потому что май – месяц любви. Вакол дрэва на гарадскіх святах водзяць карагоды, наладжваюць розныя спаборніцтвы. Але ў некаторых рэгіёнах усё ж захавалася традыцыя, калі малады хлопец усталёўвае майскае дрэва менавіта каля хаты сваёй каханай. У такім выпадку гэта можа быць не абавязкова цэлае дрэва, а дастаткова буйной галіны. Абавязковым тут з'яўляецца упрыгожванне. Стужкі, вянкі, каляровыя гірлянды на ствалах, а таксама майскае сэрца з імём каханай, якое звычайна робіцца з кардону ці з дрэва. Майскае дрэва звычайна стаіць каля дома месяц, а потым хлопец яго забірае. Калі каханай падабаецца кавалер, то бацькі павінны запрасіць яго на вячэру. А свадьба когда? Обычно осенью. А если они раздумают к этому времени? Тем лучше. І тут ужо традыцыі па рэгіёнах розняцца. Часцей за ўсё бацькі дораць хлопцу розныя падарункі, напрыклад, піва, а дзяўчына павінна ўзнагародзіць хлопца сваім пацалункам.